Дарэчы, температура паветра ў бліжэйшыя выхадныя будзе больш падобная на вясновую. Метэаролагі распавялі, што першая палова лютага ў Беларусі выдалася нязвыкла цёплай. У сярэднім тэмпературны фон апынуўся на 5 градусаў вышэйшым за кліматычную норму. У бліжэйшыя дні будзе яшчэ цяплей. У суботу і нядзелю ў нашым рэгіёне прагназуецца да 5 градусаў вышэй за нуль. Праўда, ўвечары 17 лютага заўважна пахаладае, магчымы мокры снег. У ноч на панядзелак будзе да -4, у дзень каля нуля.